пытанне гэта смарт-пасека бж-бж пасека на каленке. Вось я Міхась распавяду сёння пра тое, як я збіраю магазінныя рамкі. Вось вы ўбачыце, што я выкарыстоўваю, навошта, і магчыма гэта вам дапаможа. Але асноўна я хачу, каб вы падпісались на мой канал, сачылі і каментавалі тое, што раблю. Вось любая ваша каментары, словы падтрымкі ў тым ліку будуць дапамагаць мне рабіць гэту справу далей, таму што я раблю ўсё з нуля. З нуля маю на ўвазе, што дагэтуль у мяне ніякай інфраструктуры не было, і зараз толькі ўсё нарошчваецца. Вось, і што нам на сёння спатрэбіцца? Нам спатрэбіцца сёння, значыць, канструктар, які я набыў у звычайнай інтэрнэт-краме, канструктар для рамак, вось для рамак гнездавых. Вось гэта верхняя планка, гэта вось бакавыя дзве планкі я бяру, і ніжняя. Так, і вось гэта ў нас ніжняя планка. Вось гэтыя чатыры элементы нам спатрэбіцца. Трэба быць уважлівым, таму што, напрыклад, для магазіннай рамкі, якая ў два разы менш, мы можам убачыць, што верхняя планачка, вось яна, бачыце, яна без такога выступа, да, яна больш тонкая. Вось яна нам зараз не спатрэбіцца. Далей што я выкарыстоўваю? Далей я выкарыстоўваю такія залацістыя тузы, якія замовіў на Алікспрэсе. Вось яны выглядаюць вось так, можна паглядзець. Гэтыя утулкі для чаго? Для таго, каб дрот, вось дрот, які будзе праходзіць праз вось гэтыя дзірачкі на бакавых планках, не ўядаўся ў дрэва і такім чынам не расслабляўся. Я вам магу паказаць на прыкладзе рамак, якія мне дарылі знаёмы, што вось гэта пастаянна адбываецца, да, вось пастаянна адбываецца, значыць, вось такое расслабленне. Чаму? Таму што вось можна адразу бачыць, наколькі уелася, вось, да, уелася дрот у саму рамку. Вось, ну і адпаведна ён расслабіўся. Ён хутчэй за ўсё будзе і гэтак расслабляцца, але не так моцна, таму што калі ён ядаецца, вядома, што яго, значыць, нацяжэнне змяншаецца. Далей нам спатрэбіцца кіянка, вось такая драўляная, малаток. Нам спатрэбіцца цвікі, вось гэта цвікі 1,2 мм на 20, вось яно такое, можна набыць таксама ў любой краме. Я таксама выкарыстоўваю такі навушнікі, каб было цішэй, і калі стучыш, ну так неяк яно атрымліваецца, з парней працы ідзе, не так на галаву дае. Вось гэта ўсё, што нам трэба, пачынаю. А наконт часу, колькі гэта часу зойме, вы можаце засечь, ну, у сярэднім, калі добра ўсё ідзе, гэта займае, сабраць вялікую рамку займае 3 хвіліны, 3-4 хвіліны, калі збіраць малую рамку, адпаведна, каля 3 хвілін займае. Вось усё, да, дарэчы, вось яшчэ пра лайфхак распавяду, як вось такія утулкі, я забіваю гэтыя утулкі. Проста так яны вельмі недобра заходзілі, але калі выкарыстоўваеш цвік, яго вось сюды засовваеш ужо прасідраваную адтуліну, робіш некалькі ўдараў, і вось у нас такая ўжо утулка трапляе, адпаведна, замацоўваецца там, дзірцы, там, дзе трэба. Вось такім чынам вось я іду па гэтых усіх дзірачках, іх усяго 8, да. Вось, ну, гэта прадвызначаны дызайн у краме, ён 8, гэта значыць 4 з кожных бакоў мне задаволіў. Вось так яно выглядае. Вось, адна ўжо планка гатова, можаце паглядзець. І, значыць, ідзем да другой бакавой планкі. Забываецца. Магчыма, ёсць нейкі больш дасканалыя спосабы, калі вы ведаеце, пакідаеце ў каментарах, гэта будзе вельмі дарэчы. Мне не трэба вельмі шмат такіх рамак збіваць, усяго для 5 вулляў, але 5 сем'яў, вось, з 10-рамкавымі вуллямі. Гэта значыць, іх будзе каля 50-60, я трохі запасам зраблю, вось. Але магчыма, хто робіць там вельмі шмат такіх штук, можна неяк аўтаматызаваць працэс. Вось я зрабіў, падрыхтаваў дзве бакавыя планкі. Зараз я бяру верхнюю перамычку і вось такім чынам проста узбіраю гэты канструктар. Нічога складанага няма. Вось нижнюю планку замацоўваю рукамі. Вось часам
часам трэба трошки паскачаць кіянкай. Гэта не заўсёды трэба, але такая такая патрэба можа быць. Вядома, яшчэ ў ідэале трэба выкарыстаць прафугольнік, каб ведаць, ці яна роўная, але канструкцыя зроблена так, што яна з вялікай верагоднасцю правяраў збіраецца роўна. Всё, зараз самае важнае гэта забіць цвікі. Вось. Тут канструкцыя дае магчымасць забіваць цвікі толькі вось з бакоў. Там ж я таксама думаў і пра клей, але пасля неяк мая фантазія спынілася. Я вырашыў, што магчыма на першы раз добра цвікі, бо клей павінен быць не таксічны, магчыма ёсць нейкія нюансы выкарыстання клея. Вось таксама, калі ў каго-небудзь будуць ідэі пра клей, які клей вы выкарыстоўваеце, ці мае сэнс выкарыстаць не таксічны клей, да, які бо на сотах будзе збірацца, па-першае, вось на сотах вялікіх гэтых рамак будзе жыць сям'я, значыць, там будзе вырошчвацца ўвесь расплод. І па-другое, там могуць быць запасы вось пергі, якую я збіраюся здабываць. Яна павінна таксама быць павінна быць чыстай. Ось цвікі ў дадзеным выпадку самае простае і чыстае рашэнне. Таму для мяне гэта вельмі важна. Ось забіваюцца гэтыя лішнія планкі. Іх, дарэчы, найбольш складана забіць, таму што яны любяць тут вось растрэсквацца знізу. Ось я ведаю, як вырашыцца гэта на сёння, але яны не так моцна растрэсквацца і не так часта, таму гэта можна трываць. З большага ўсё, рамка гатова. Вось можаце паглядзець, як яна выглядае. Вось вядома, тут яшчэ будзе адбывацца працяжка дрота, што я буду паказваць у асобным выпуску. Вось, ну і такім чынам вось можаце паглядзець, колькі ўжо на сёння гатовых рамак ёсць. Гэта былі падкасты смарт-пасікі, бж-бж, пасікі на каленкі, і з вамі быў Міхась. До наступных выпусков.